найпростей. І знову ж часамі апаненты хрысціянства ці таксама розныя прадстаўнікі сектаў кажуць, што гэта выдуманы персанаж. Нема Духа Святога, веруць только у Бога. Езус Христус это таксама не Сын Божий, а тым больш нема Духа Святого, і такім чынам адкідаюць веру ў Святую Тройцу. Еще раз, вера христианская – это вера, крыницей которой является объявление, Святое Писание. Про имя Духа Святого, чему Дух Святый называется Духом Святым, мы доведываемся с Библии, объявляя его Иисус Христос, у якого мы верим, что он является Сыном Божьим. Яким чином? Менавіта, коли Касцёл атрымаў ад Пана Езуса Христа миссию свою, миссию распаўсюджваць веру, а конкретным знаком является знак сакраменту хросту. И у Евангелия, например, Матвея читаем так: Езус Христос дае наказ вучням: «Дык ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святого». Вельми конкретное показание, объявление имя третьей особы Святой Троицы – Дух Святый. Слово «дух» – это переклад со старожитно-габрэйской мовы «руах». И в своем першостном значении это значит дыхание, ветер, тхнение. Так вельми пригожа гучить габрэйская мова «руах». Это на выдохе треба робить. І само гучанне або спосіб вимовляння, воно показує якби значення гэтага слова. І Єсус використовує гэты намацальны вобраз духа як павеву чаго? Ветру. Калі размаўляе з Нікадэмам і аб'яўляе яму новасць гэтага Божага жыцця, якое можа прыняць кожны, хто паверыць у Єсуса Христа. З Євангелія паводле Яна. Єсус адказаў Нікадэму: «Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца з вады і духа, не можа увайсці ў Божае валадарства. Народжанае з цела ёсць целом, а народжанае з духа ёсць духом. Не здзіўляйся таму, што я сказаў табе, трэба нарадзіцца нанова. Ветер вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Так ёсць з кожным, хто нарадзіўся з духа». З аднаго боку, калі глядзім так асобна, слово «дух» яно адносіцца да Бога. Бог ёсць духом. Слово «святы» таксама адносіцца да Бога. У Писанні, у Бібліі, Стары Запавет, часамі Бог названы святым. Святы Ізраіля, это значыць Бог Ізраіля. И гэтыя два атрибуты, яны адносяцца да Бога, што Бог ёсць духом, это не телесная істота, і Бог ёсць святы, найсвятейшы. Але злучаныя гэтыя два тэрміны разам, Святое Пісанне, літургія, і потым гэтая багаслоўская мова і традыцыя адносіць толькі непасрэдна да Духа Святого. Гэта пра імя. Якія яшчэ назвы Духа Святога можна спаткаць альбо існуюць у Святым Пісанні, якія аб'яўленыя нам, і мы іх таксама выкарыстоўваем, назвы Духа Святога. Калі Езус запавядае абяцаны прыход Духа Святога, Езус называе Духа Святога параклетам. Грецкае слово параклітас – гэта той, которого запрашаем да кагосьці. Іншымі словы, гость. Гость. Прошаны гость. Мы часамі маем непрошаных гостей, а гэта гость, который запрошаны, і он прыходзіць, калі мы яго запросім, параклітас. На латинской мове advocatus. Кликать, vocatus, закликать. Той, которого мы закликаем, призываем. Параклет зазвычай тлумачыцца як суцяшальнік. Прычым першым суцяшальнікам, конечно, з'яўляецца сам Езус Христос. Але калі яго няма, калі ён узышоў на неба, астаўся у касцёле дух суцяшальнік, Божы дух, Дух Святы.
Pan nazywa Ducha Świętego Duchem Prawdy. U Ewangelii Jana czytałem tak: "Kaliż przyjdzie On, Duch Prawdy, nauczyć was usioj prawdzie, bo nie od siebie będzie przemawiać, ale będzie kazać wam toje, co czuje, i budu czynił oświecić wam." Paraklit, adwokat, jak my кажemy, sucieszalnik, Duch Prawdy. A kromia tych nazwał, u dziejach apostołów wielmi często używaється słowo Duch Święty, ale u посланнях świętego apostola Pawła wielmi głęboko rozwijaється ta tema присутності Духа Świętego w Kościele. I Duch Święty nazwany u посланнях świętego apostola Pawła obiecany Duch, Duch usynowlenia, Duch Syna, Duch Chrystowy, Duch Pana, Boży Duch. У świętego Piotra u посланні czytają, że Duch Święty nazwany Duchem Sławy. Это те назwy, которые у Świętym Pisaniu można znaleźć, które tak samo potem używаются u liturgii, u mowie bogosłowskiej na określenie Ducha Świętego. Jeszcze kilka słów про символи Духа Świętego. Trzeba zwrócić uwagę, że te wszystkie symbole biblijne, mają swoje korenie u Biblii. Pierwszym symbolem Ducha Świętego, jaki katechizis nam podaje, jest woda. Woda symbolizuje działanie Ducha Świętego w sakramencie chrztu, bo przyzywając Ducha Świętego, ona naprawdę stanowi dziejnym, świętym znakiem nowego narodzenia. Takim czynem, jak u wodzie, zdійснило się pośpiewanie do życia pierwszego narodzenia всего światu, które wychodzi jakby z wody. Woda na początku, Duch Boży nad wodą napełniaje tę wodę. I potem czerwowe dni stworzenie jakby z wody to wszystko wychodzi. Woda stanowi krynicą każdego życia. I zwróćcie uwagę, taki, скажем, uwaga na boku, wielmi konkretna, głęboka, jakby sumieżna sprawa pomiędzy tym, że naukowcy odkrywają, próbują nam różnymi teoriami wyjaśnić, odkąd pochodzenie Ziemi. Krynicą, pierwsza przyczyna zawsze jest woda. Biblia про это każe, że tak samo na samym początku napisane больше, чем эта книга Бытия 3000 lat тому назад, с ведами, которые были тогда. Это Божие объявление, вера в то, что вода является крыницей усього живого. Новое, первое життя, то, которое існує, але ми говоримо у сенсі духовним, то є новое народження, духовне народження, і воно здійсняється для кожного з нас праз воду. Яку воду? Праз воду Святого Христу, которая дадена нам як знак нового Божого життя. Пройти праз воду, это значит увойти в полноту Божого життя. Божие життя – это Божий Дух, который нас наполняет после Святого Христу. Все похрещены одним Духом, так само все напоенные одним Духом. И это обозначает, что Дух – это та живая вода, якая з одного боку ведаем крыніця, якою з'являється пробитий бок Єсуса Христа. З крыніці витікає і на життя вічне тече без перепинку. Ми наповняємося йою. У такій духовному сенсі, у вельми глибоким, знешнім знаком з'являється менавіта вода. Вода, которая, як ми кажемо, освячена, особливо вода хресту, це символ Духа Святого. Далее черговым символом является намашчэнне або памазанне. Намашчэнне алеем, як символ, таксама обозначает Духа Святого. У аднясенні до християнства яно становится святым знаком конфирмации, усталявання. Во ўсходніх касцёлах называется миропомазанием. Каб ацаніць усю силу, треба нам вернуться до першаснага значення, якое здійсняє Дух Святий, намащаючи Єсуса Христа. Христос
гэта ад старагабрэйскага, то, што ім казалі месія, абазначае памазанік. Памазанік Божага Духа. Хто Езуса Хрыста чым памазаў? Памазанік гэта значыць намашчаны, назначаны Духам Святым, Духам Божым. У Старым Запавеце таксама бачым Божых памазанікаў, сярод якіх асаблівым чынам выяўляецца цар Давід. Калі чытаем прарокаў, дзеі збаўлення, то бачым, як Бог кажа прароку: «Вазьмі рог з алеем, ідзі, вылі на галаву, намасці таго чи таго на караля». І гэтых людзей называлі таксама Божымі памазанікамі. Гэтае памазанне Езуса Хрыста, яно асаблівае. Там не было дзеяння чалавека, ніхто з людзей не намашчаў Езуса Хрыста алеем, так як было раней. Але Дух Святы намасціў Езуса Хрыста. І як чытаем у Святым Пісанні, гэтае намашчэнне, чи гэтае памазанне Духам Святым, яно здзяйсняецца ўжо ад самага пачатку. Дзякуючы дзеянню Духа Святога, Дзева Марыя зачала Езуса Хрыста ад Духа Святога, які вуснамі архангела Габрыэля абвяшчае, што Хрыстус у часе, што народзіцца дзіця, которое будзе тым абяцаным Хрыстом, памазанцам. Менавіта Дух Святы накіроўвае таксама старца Сімеона, каб ён распазнаў у гэтым дзіцятку Хрыста. І каб ён сапраўды аб'явіў, што мае вочы убачылі збаўленне, якое чакаў Ізраіль. І сіла, якая зыходзіць ад Хрыста, калі ён здзяйсняе аздараўленне і цуды, гэта менавіта сіла Духа Святога. Духа любові, Духа праўды, Духа Божага. Дух Святы уваскрасіў Хрыста з памерлых. Ва ўсёй паўнаце, стаўшыся Хрыстом у сваёй чалавечнасці, Дух Святы ён узяў, увазнёс у Духу Святым. Езус Христос увайшоў у неба. Больш таго, мы верым, што Дух Святы таксама будзе тым, хто будзе паказваць нам Езуса Хрыста у вечнай хвале. Чарговым сімвалам, які паказвае нам катэхізіс Духа Святога, з'яўляецца агонь. Калі вада абазначае нараджэнне, плоднасць, жыццё, дадзенае ў Духу Святым, агонь з'яўляецца сімвалам, можна так сказаць, гэтай энергіі Духа Святога, якая перамяняе, выпальвае, пераплаўляе, спальвае. Прарок Ілля, які, як кажа Святое Пісанне, паўстаў як агонь, і слова яго гарэла як лямпа, ён сваёю малітваю прызваў агонь з неба на ўсе спаленне на гары Кармель. Памятаем, што адзін прарок астаўся, іншыя фалшывыя прарокі Бога Баала былі. І вось, можна сказаць, гэтая дуэль 300 прарокаў, гэтых лжэпрарокаў і прарок сапраўднага Бога. Кажа: давайте так, складзем ахвяру, усе спалення, не будзем падкладаць агню і будзем запрашаць Бога. Чый Бог сапраўдны, той дасць агонь і забярэ гэтую ахвяру. І паўдня хадзілі адныя, калечыліся, прасілі, малілі, нічога. І потым Ілля выйшаў, вадой абліў, праславіў Пана Бога, заклікаў імя Божае, і агонь з неба зышоў, і гэтая ахвяра была прынятая. Гэта правобраз Духа Святога, які перамяняе тое, да чаго дакранецца. Ян Хрысціцель, ён таксама прыйшоў перад Езусам Хрыстом, як напісана ў Пісанні, у духу і сіле Іллі. Ён абвяшчае Хрыста як таго, хто пасля мяне будзе: я хрышчу вас вадою, але пасля мяне ідзе той, хто будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Тым духам, пра якога Езус скажа, ён таксама паказвае, што сімвалам з'яўляецца агонь. Агонь прыйшоў я кінуць на зямлю, і як жа я хацеў бы, каб ён ужо разгарэўся. У Евангеліі Лукі чытаем: у выглядзе языкоў быццам вогненных,
так гэта ператлумачана, спачыў Дух Святы на вучнях у раніцу Пяцідзесятніцы і напоўніў іх. І духовная традыцыя захоўвае гэты сімвал Духа Святога як яскравае праяўленне дзеяння Духа. Агонь усё спальвае, агонь усё перамяняе. Агонь абагравае, асвятляе. Гэта вось той сімвал Духа Святога. Яшчэ адзін сімвал – гэта воблака і свет. Гэтыя два сімвалы, яны неразлучныя ў яўленні ці аб'яўленні Духа Святога. Пачынаючы ад аб'яўлення Бога ў Старым Запавеце, воблака, цёмнае ці светлае, яно ахінае Бога і Збавіцеля, прыкрываючы яго недасяжнасць. Увайсці ў воблака – гэта значыць увайсці ў Божую прысутнасць. Ён там ёсць. Мы яго не бачым, мы бачым гэтае воблака, але верым, што ён там ёсць. І бачым гэтыя вобразы воблака, свету Божага, калі Пан Бог размаўляе з Маісеем на гары Сінай, як дае гэтыя скрыжалі, запаведзі. Таксама потым быў гэты намёт, шацёр спаткання. Ад гэтага потым табернакулюм нашае названне. І падчас таго, як складалі гэтыя запаведзі, табліцы з запаведзямі, гэтымі скрыжалі у намёце спаткання, габрэі бачылі, як хвала Божая зыходзіла у выглядзе воблаку. І воблак затрымаўся над гэтым намётам. Там ёсць Пан Бог. Гэта вось вобраз Божай прысутнасці, прысутнасці Божага Духа. Яшчэ адна, калі было асвячэнне святыні, якую збудаваў Саламон. Зрабілі ўсе рытуалы, і потым Дух Божы увайшоў у выглядзе воблака на гэтае святое месца. Усе гэтыя правобразы Старога Запавету, яны выконваюцца Езусам Христом, альбо на Езусе Христе. Ён з'яўляецца тым, хто прыносіць новае права у Духу Святым. Гэта права Духа, права любові. Ён з'яўляецца той скіняй, тым намётам, тым месцам спаткання Бога і чалавека. І ён з'яўляецца той новай святыняй, месцам прабывання Божага Духа. З яго гэты Дух потым, так як мы чулі з крыжа, выплывае на ўвесь касцёл. Дух Святы зышоў на Панну Марыю і ахінуў яе, у нас ператлумачылі, быццам ценем, быццам воблакам. Яна зачала, нарадзіла Езуса Хрыста. Далей на гары перамянення вельмі канкрэтны гэты вобраз Духа Святога. Дух Святы у гэтым воблаку, якое з'явілася, асвятліла, у якое ўвайшлі Езус, Маісей, Ілля, Пётр, Якуб і Ян. У Евангеліі Лукі чытаем так. Калі гаварыў гэта, Езус, з'явілася воблака і агарнула іх. І спалохаліся яны, калі тыя ўвайшлі ў воблака. А з воблака пачуўся голас, які казаў: «Гэта сын мой выбраны, яго слухайце». Голас Айца, Сын Божы, воблака, сімвал Духа Святога. Нарэшце ж тое ж воблака забрала Езуса Христа, як бы Езус увайшоў у неба, як бы у воблаку, часамі такія простыя, вельмі такія, можна сказаць, банальныя, смешныя гэтыя абразкі і так далее, і такое облачко, і так, которое, як бы ракета узносіць Езуса Христа. Гэта, так бачылі людзі, яны гэта так апісвалі, але трэба нам разумець, што гэта у Духу Божым, у Духу любові Езус уваходзіць на неба. І зноwu ж паказвае нам апакаліпсіс, што воблака будзе тым знакам Божага Духа і надыходу канца свету, калі Езус прыйдзе падчас другога прыйсця ў хвалі. Яшчэ раз, два, тры, чатыры, яшчэ пацярпіце, яшчэ пацярпіце. Пячаць. Чарговым сімвалам Духа Святога, які паказвае катэхізіс, які бачым у Святым Пісанні, гэта пячаць, пячатка. Гэта сімвал блізкі да памазання, да намашчэння. На Хрысце Айцец паклаў сваю пячаць. У ім таксама і нас Айцец апячатаў.
Пячатка показывает непозбывное деяние Божьего Духа, Божьего помазания, которое не можно ничем вывести, не можно его изменить, не можно не быть им назначенным. Это значит, может еще, когда принимаем сакраменты, у яких так само наступает эта особливая печать на нашем сердце, хрост, конфирмация и святарство. Но все життя эта печать наша остается, не только на все життя, на вечность. Один раз похрещенный человек застается на все свое життя, на вечность христианина. Не можно отхреститься, выхреститься, перехреститься, мы часами так говорим. Можно формальным актом выйти из супольности Костела. Называется апостазия. Подписать документ, что я ничего супольного не маю с Костелом. Але у сердце эта печать останется. Можно быть святаром, кинуть святарство, пойти заниматься чем-то инным, але святаром остаешься завсёды. Так само конфирмация. Это вот те сакраменты, которые принимаются только раз. Их не можно повторять. Потому что они покидают эту печать Духа Святого. Это образ, который нам потребен, как мы зразумели истоту, глубину деяния Божьего Духа. Это образ печати у некоторых богословских традициях використовується именно как показать эту непозбывную природу трех святых сакраментов, яких нельзя повторять, які уделяются раз у житті, і вони мають гэты знак у душі назаўсёды. Черговым символом Духа Святого з'являється рука. Ускладання рук. Єсус оздоровляє хворих, менавіта праз ускладання рук, благословляє дітей. У Його ім'я тое самое роблять апостоли. У ім'я Єсуса Христа або здійсняють екзорцизми, або так само оздоровляють, ускладаючи руки. Це ті знешні жести. Більш того, ускладання рук праз апостолів, праз ускладання рук передається Дух Святий. Коли читаємо діяння апостолів, апостоли розходяться з Єрусалиму, спотикають різних людей, і є супольність, яка каже, що ми охрещені у ім'я Єсуса Христа. А вони кажуть, апостоли, а ці ви прийняли так само Духа Святого. Вони кажуть, ми не чули навіть про Духа Святого. Ми чули про Ісуса Христа, нас похрестили, ми не чули про Духа Святого. Тоді апостоли моляться, ускладають на їх руки, і Дух Святий сиходить. Символ Духа Святого – ускладені руки, ускладання рук. У посланні до Габреїв, особливо, як читаємо, ця тема ускладання рук, вона вельми моцно зазначена, як тема, яка будує Костел, підтримує Костел, заховує Костел, цей жест у молитвах своїх. Так само особливим чином у святих сакраментах. Коли ми приглядимося, цей жест ускладання рук, амаль що усіх у сакраментах є, у сакраменті хросту, сакрамент конфірмації, намащення хворих, сповідь. Гэтага не бачите, но повинно так быть. Святар, который промовляє формулу розгрошення або над чоловіком, так, або, коли тут хтось сповідається, то так виглядає, руку піднімає. І відомо, як святарство, треба ускласти руки на голову кандидату. Молодожены, сужонки, которые просят о благословении, это так само знак благословения, так само ускладание, как бы Костел, Дух Святый бере их под свою опеку. Передопошний символ, я ще трохи потерпите, палец, перст, палец Божий. Иисус скажет в послании Евангелия от Луки: «Я пальцем Божьим выгоняю демонов». Коли Божие право, то, что мы казали, оно записано на скрижалях Божьим пальцем.
Гэта мы тут казалі, на спатканні біблійным з моладдзю, мы казалі аб тым, што Бог не пакінуў, не знойдзем пісьма, которое Бог напісаў сваёй рукой. Хтосьці кажа, ну але Святое Пісанне кажа, што першыя гэтыя скрыжалі даў Бог, яны былі запісаны Божым пальцам. Ну але потым Майсей іх трохи там пабіў, пораззлаваўся і ўжо потом сам з памяці ўсё гэта рабіў. Ісус Христос таксама умеў пісаць пальцам сваім. Пісаў, так, памятаем жанчыну, которую прывялі, а ён пахіліўся і пальцам пісаў па пяску і так далее. Ёсць розныя теорыі, версіі, што ён пісаў, ці грахі тых людзей, ці яшчэ іншае. Ну, фактам, потым вецер трохи прыйшоў, і гэтага не засталося. Гэты сімвал, перст Божий альбо палец Божий, гэта сімвал Духа Святога. Знову нам, людзям, можа, такі намацальны, патрэбны. Гэтае Христовае Пісанне, яно запісана менавіта, так як пасланне да Карынцянаў кажа, не чарніламі, але духам жывога Бога, не на каменных таблицах, а на цялесных таблицах наших сэрцаў. Тое, што як зразумець з гэтым пальцам сімвал знайсці у сэрцы сваім, у душы сваёй гэты Божий запіс, насколькі важныя Божыя запаведзі, запаведь любові. Яна напісана гэтым пальцам Духа Святога, яна ўвесь час пішацца. Гэта тая уражлівасць сумлення. А гэтую уражлівасць сумлення дае нам Дух Святы, который показвае, паглядзі, якое Божае права, якое права любові. Ну і таксама спяваючы «Прыйдзі стварыцель Дух Святы», гімн да Духа Святога, таксама называецца там, або прызываецца Дух Святы, як палец Божай правіцы Бога Айца. Апошні сімвал, добра нам знаны, гэта сімвал голуба, голуб. На Стары Запавет, напрыканцы потопу, гэта таксама потоп сімвал хросту, аднаўлення праз хрост усяго чалавецтва, як волі Божай. Голуб, якого выпусціў Ной, вяртаецца з зялёнай аліўкавай галінкай у дзюбе. Гэта знак, што зямля зноў сталася прыгоднай да жыцця. Калі Езус падымаецца з водаў свайго хросту ў Ярдане, Дух Святы у выглядзе голуба зыходзіць і спачывае на ім. Звярніце ўвагу, гэта памяць, гэта уражанне сведкаў. Евангелие не пісаў Ісус Христос, неякі карэспандзент, але менавіта тыя людзі, которые стаялі побач. Апосталы, але добра ведаем Евангелие Лука, ці таксама потым Мацвей, ён не толькі пытаўся апосталаў, которые былі, бо у той момант апосталаў яшчэ не было. Ну то адкуль хто показаў? Можа, это была такая галлюцинация совместная. Не треба бояться таких критичных текстов. Ну, был Андрей, который был вучнем на початку Яна Хрестителя, потом Иисуса Христа. Ян Евангелист, который на початку был вучнем Яна Хрестителя, потом стал вучнем Иисуса Христа. Але Евангелие писалось так само на подставе сведчання людей, которые бачили Иисуса Христа у разных моментах. І гэта вось тое, што бачылі яны, як Дух Святы у выглядзе голуба сыходзіў і спачываў на ім. І Дух зыходзіць і спачывае таксама у ачышчаных сэрцах людзей. Голуб, сімвал чысціні, лёгкасці, вялікай пакоры, ахвяры. Гэта Дух Святы, который, звярніце ўвагу, ён уваходзіць у сэрца наше менавіта з такой лёгкасцю. Нема образу некага такого, скажем, агрэсіўнага, моцнага, але менавіта такой лёгкасці. Лёгкасці, которую вельмі, скажем так, лёгка можна адкінуць, забіць. Так як голубоў складалі на ахвяру, таксама натхненне Духа Святога, якімі часамі ён напаўняе наша сэрца, можна таксама выгнаць. І звярніце ўвагу, добра ведаем, паглядзім на нашых голубоў і так далей, паляцела. Гэта таксама мае такое глыбокае таксама значэнне, іх асабліва такая уражлівасць. І
катехизис подае еще раз, что часами у архитектуры в некоторых костелах можно знайти такое табернакулюм у выгляде менавіта голуба. Место, там, где захоўваецца найсвяцейшы сакрамент. Апошняе слова вельмі часта і вельмі глыбока закараніўся вобраз голуба як Духа Святога у традыцыі іканаграфічнай. Калі глядзім абразы, але таксама іконы, калі шукаем, чи там знойдзем голуба, гэта вобраз, сімвал Духа Святого, который прысутны в этой конкретной сцене, якую икона нам показывает. Голуб, палец, рука, пячаць, воблака и свет, огонь, помазанне и вода. Символ Духа Святого, якія показывае нам катехизис, якія бачым у Библии, и якія нехай нам так само дапамагаюць распазнаваць их, поглыбляць, ну и праз это уваходзіць у большие, глыбейшие адносіны з Духом Святым. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите у супокоя Христа. Дякуем Пану Богу. Дякую вам так само. Сідайте, коли ласка. І коли є питання, то так само.